Евангелле паводле Лукі. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі прынеслі яго ў Єрузалем, каб прадставіць пану, як напісана ў законе пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана пану, і каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе пана, пару туркавак або 2 галубіных птушанят. Быў у Єрузалеме чалавек, імя якога Сімеон. Чалавек гэты праведны і пабожны. Чакаў суцяшэння Ізраэля, і Дух Святы спачываў на ім. Было яму прадказана Духам Святым, што ён не зазнае смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў ён натхнёны Духам у святыню. А калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закону, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару паводле слова твайго, у спакоі. Бо вочы мае ўбачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраэля». А бацька і маці Езуса дзівіліся таму, што было сказана пра яго, і благаславіў іх Сімеон і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраэлі, і на знак, якому супраціўляцца будуць. А праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў». Была таксама там Ганна, прарочыца, дачка Фануэля з роду Асера. Яна была ў вельмі старым узросце і пражыла з мужам ад дзявоцтва свайго 7 гадоў. Удава 84 гадоў, якая не адыходзіла ад святыні, пастамі і малітвамі служачы Богу удзень і ўначы. Яна таксама прыйшла ў той самы час і славіла Пана, і казала пра яго ўсім, хто чакаў вызвалення Єрузалема. Калі яны выканалі ўсё паводле закону Пана, вярнуліся ў Галілею ў горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася, і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божая спачывала на ім.